Давай знойдзем і прыклеім кола, а потым будзем гуляць у машынкі. Яно! Машынкі і іх рамонт — справа хлопчыкаў. А вось чаму ты не дапамог мне несці кніжку, я не разумею. Так яна ж адна была, гэтая кніжка. Адна? І што з таго? Я дзяўчынка, мне цяжка, ты павінен быў мне дапамагчы. Ого! А чаму гэта я павінен? Добры вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топачка і Яначка. Глядзіце, што я знайшла. Прывітанне! А я якраз гэта і шукаў. Феечка, патрымайце машынку, а я кола прымацую. Давай. Вось так. Вось так. Ну, гатова? Гатова. І праз хвіліну у нас пачнуцца грандыёзныя спаборніцтвы. А з вамі я, нязменны вядучы «Формулы». Я не буду ні ў якія формулы гуляць. Чаму? Таму што гонкі для хлопчыкаў. А хто табе такое сказаў? Ага. Ну як жа? Ну, лялькі для дзяўчынак, машынкі. А, пачакай, пачакай. А кніжкі у такім выпадку для каго? Кніжкі? Ага. Ну, мабыць, таксама для дзяўчынак. Ну, вось паслухайце. У французскі горад Каны перабеглі тараканы, бо яны даўным-даўно усе аматары кіно. Хлопчыкі такое не чыталі і ўвогуле не чытаюць. Толькі носяцца па двары за мячом, ды потым гуляюць у машынкі. Ага. А вось паслухай працяг верша. Ну. І, адолеўшы нагрузку, заспявалі па-французску. Во, я таксама люблю чытаць. О, праўда? Ну, няўжо я буду хлусіць? Можа, тады кнігі для ўсіх? Вядома, Яначка. Ну, мы пачнем ці не нашы спаборніцтвы? Пачнем. А калі хто-небудзь убачыць, што я дзяўчынка, у машынкі гуляю? Ну і няхай. Галоўнае, каб табе падабалася. А, ну, добра. Ой, ой, глядзіце, феечка, ну вось. Зноў адвалілася. Не хвалюйцеся, зараз мы ўсё выправім. Дарэчы, а вы ведаеце, калі з'явілася першае кола? Ну, А давайце вы будзеце адгадваць, а я буду казаць, горача ці холадна. А, разам з першымі рукапіснымі кнігамі. Не-не-не-не, за некалькі год да таго, як людзі паляцелі ў космас. Холадна. Ёсць іншыя варыянты. А разам з першым тэатрам. Да таго, як з'явіўся першы камп'ютар. Усё роўна холадна. Ой, ой, ой. Няўжо, ну калі быў прыручаны першы сабака? Не, але ўжо цяплей. Феечка, ну хопіць адгадак. Мы здаемся. Ну, калі першае кола з'явілася? У пятым тысячагоддзі да нашай эры. Людзі яшчэ не ўмелі пісаць, але малявалі на скалах. І сярод тых малюнкаў знайшлі кола? Менавіта так. Ух ты! Так даўно гэта было. А наша кола, напэўна, ўжо добра трымаецца. Давайце нарэшце гуляць. Давайце. Давайце. Дарагія сябры, сёння ў нас знаменальны дзень. Будуць змагацца дзве самыя вядомыя гоншчыцы. Сустракайце! Яначка! Імгненная! Імгненная! І феечка! Першая! І феечка першая! Надышоў хвалюючы момант. На старт! Увага! Не-не-не-не, Топачка, пачакай. Што яшчэ, што Я не яшчэ? разумею, а як трэба ехаць? Ну, як? Ну, як мага хутчэй. Я не пра тое пытаюся, трэба ехаць направа ці налева? Ну, як пажадаеш. Так, давайце вы будзеце рухацца, о, туды. Так. Феечка, вы згодныя? Так. Тады! А, у мяне яшчэ адно пытанне. Ну? А што, калі я буду рухацца вось так? Не выдумляй! Так ніхто не ездзіць. О, значыць, я буду першая. Ой-ой-ой-ой. Не, Яначка, першай ты дакладна не будзеш. Бо такім чынам ужо рухаліся два амерыканцы 100 гадоў таму. Ну, няўжо яны Ехалі заднім ходам. Скажу больш, яны праехалі 11 тысяч кіламетраў. Вось стоп, а ты казаў, што гэтак нельга наладжваць гонкі. Ну, Але ж, Яначка, сапраўды, гонак заднім ходам яшчэ не было. Ой, дык мы будзем першаадкрывальнікамі. А чаму бы не? Всё, на старт! Поехали! Я першая! Феечка, ты так цудоўна водзіш машынку, я гэтаксама хачу навучыцца. Дык ты больш не лічыш, што гульня ў машынкі хлапчуковая справа? Ну, можа, і лічу, але ж дзяўчынкам ніхто не забараняе удзельнічаць у хлапчуковых гульнях. А скажы, калі ласка, хто падзяліў гульні на дзявочыя і хлапчуковыя? Ну, напэўна. А мне здаецца, што ніякага падзелу няма. Правільна, Топачка. А давайце тады яшчэ раз гонкі наладзім. Абавязкова наладзім, але заўтра, бо зараз ужо час з дзеткамі мультфільм глядзець. Глядзім! Топа, а давай я твае машынкі пакладу сабе ў сумку. Так іх будзе лягчэй несці. Добра, але сумку панясу я. Не-не-не, я сама спраўлюся, яна не цяжкая. Але ж ты дзяўчынка. Ну, аднак гэта не значыць, што ты павінен усё рабіць за мяне. Не ўсё, толькі зараз паднясу сумку. Як цудоўна вас слухаць, але час да сну рыхтавацца. Ой, добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. І чароўных вам сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.